Адкапаў свой стары глушак. Прыкал тэс у тым, што ну, бачыце, які саўгасенька, працоўны. Там яшчэ быў працяг такі добры, на якім былі таксама вось гэтыя, не ведаю, ну, праз іх падвешваецца на раму. І ну, як бы паловы няма, і ён бэмц. То бок я зрабіў вось так і праездзіў нейкі час, пакуль мы не надыбалі не тое, каб новы, але больш цэлы, і мы яго зварылі. Ён зараз там, але і ён у меня ўжо прагарэў, ці абваліўся недзе ля гофры. Ну, кавалак недзе тут. Зараз вучуся варыць. На прошлой змене бацька мне ўсё падключыў, паказаў, расказаў, нанёс жалязяк, я такі плэцкаў, нешта там сабе наварваў. Цікава, ерунду, Дзяніска 37 годзікаў стаіць, конікаў з гаўна лепіць, варыць. Во. А гэта ўжо будзе, атрымліваецца, практычны занятак. Паспрабую зварыць выхлапную, дзе там што абламалася. Адно, што я падумаў, што ну, паколькі я один раз толькі ў жыцці гэтым займаўся, то і то абы як трэба рызыкі разумець, таму я паставлю тую, што працуе, ну, хоць неяк, а тут здыму і буду ўжо, можа, не з першага разу, дык з якога я ее звару. Бачыце мой ход-фікс, ну, то бок, каб яно не ўпала сюды недзе і мне не грымела, не рычала, але яно ўсё роўна рычыць. І я вось толькі заўважыў, бо ну, зараз дастаткова высока стаім, светла. І пагляньце, о! Я думаю, чаго яно рычыць? Я ж такі ход-фікс, як кажуць, у кого там вінда аперацыйная сістэма. Ой, зрабіў такі ход-фікс хуткі. Ну, то бок яно, ну, мабыць, нешта прапускала, прыгарала, ну, але, ну, блин, я думаю, чаго так рычыць? Я ж, ну, нешта засаўгасіў. Ну, пакуль не дабяруся, канешне. Вось, і его, гляньце, ну, гэта ж срака поўная. І бачце, мы так нешта у прошлый раз мне так зварылі, што ён крыху далёка. Сантиметра на 2 трэба было б падаць туды. Ну, паспрабую. Так, што я першае хацеў? А зараз нават і не ведаю, як гэта зрабіць. Зрабіць нейкі, ведаеце, ну, як каб зразумець прыкладна адносна, дзе павінна быць нейкая лінія. Я спадзяюся, ну, недзе я там такую зраблю, рыскі такія. Мабыць, не вельмі яны будуць. Па другі бок, ну, пабачце вы без таго, што і як тут выглядае. Але, ну, я спадзяюся, што сама гофра, ну, гэта ўсё выправіць момант. Але ж галоўнае задаць прыкладны напрамак. І гэта кабзец, просто кабзец. Я просто разбяру і здыму па частках. Фіга я буду мучыцца. Але ўсё роўна трэба зняць тое і паставіць маю старую. Вы пагляньце, ну як кабздана, во, уся дырлявая прасвечваецца. Гляньце, як пражгло. Гэта, я так разумею, дадатковы быў кавалак. Дзе мы яго надыбалі? Ці гэта не мы? Мы бралі бэушную, бацька мне ее крыху там неце падварыў. Ну і было недрэнна. Хутчэй за ўсё, гэта уже ці было, ці мы ўжо, я не памятаю. Карацей, вось. Ось гэты прамежак яму срака. Усё астатняе жывое і ў дастаткова добрым стане. Зараз дайце-ка мы замеряем. Я ж кажу, я яшчэ не варыў
ну як, ну тое, што я там пэцкаў і смажу нешта там конікаў з гаўна і металу ляпіў, гэта адно. Так, трэба нешта тыпу 20 сантыметраў, а так-то нам трэба, мабыць, 16-17. Гэта здымаю больш для сябе. І пра што і кажу. То бок я неяк, мабыць, за тыдзень, за два, не з першай спробы я гэта звару. Ну, буду вучыцца нешта так, гэтак, але звару. Але вось я ж і кажу, у мяне зараз праблема, што дзе мне цяпер трэба знайсці замену. А гэта не заўсёды бывае проста. А з гэтай я хоць навучуся варыць. Бо я, наколькі ведаю, варыць глушакі гэта, канешне, справа. Ну, у сэнсе, трэба умець. Калі умееш, гэта проста вырашае шмат пытанняў. Ну, калі усімі канечнасцямі, рукамі і нагамі, то бок я скіну. Ну, яна, гляньце. У стане яна даволі-такі добрым. А вось тут той кавалак, канешне, моцна ўсё падасраў. Пакуль зараз збіраюсь лезці пад низ, хацеў усё ж, ну, пахвастаць, мабыць. Пахвастаць, вы такі, што чым ты будеш хвастаць? Глянь, якія дыры. Дыры кабзда, парогаў няма. Няма парогаў. Яны тут ёсць. Тое ж самае і тутака. Тут гэта было тое ж самае, былі такія ж уже пачатак, і тое іх бы ўжо не было. Я некалькі год назад, ну, цалкам вось, ну, вось так от нічога не было. Гэта дзверы. І я ўжо перарабіў гэта шкловалакно. Ну, я такі ўжо пачаў рабіць дзверы і паглядзеў, што і аркам цалкам ўжо хабзда, і парогам. А гэта у мяне проста ўжо не было матэрыялаў. Трэба было зварачвацца, бо я час вылучыў толькі пад дзверы. І карацей яшчэ ўзяўся, зрабіў тутака. Ну, на гэта вот, ну, мне тупа не хапіла матэрыялу, ды і часу. І аркі таксама, яны, ну, ўсё, там нешта валіцца, гэта не смецце. Ну, то бок з того боку, з гэтага шкловалакно, толькі вось тутака недаробленае, і там таксама. Але я, блин, ганаруся тым, што я гэта зрабіў, бо ён бы ўжо ўсё згніў бы цалкам, тут бы нічога не было. Пра дзверы маўчу, там ужо было палавіны не было. Але ўжо гэта нікуды не згіне. Бо гэта шкловалакно, яно не гніе. Толькі што яго не фарбаваў, бо на хуткую мне не хапала часу, я танкаваў, там, як там правильно казаць. Карацей так, абы-як яго зрабіў, у мяне сябра падкінуў плёнку, я яе абклеіў і ўсё, і пагнаў. Всё. Але галоўнае, што калі б я гэтага не зрабіў, было бы ўсё вось так. Ось тут така я не дабраўся, тут така я дабраўся. Разумееце? О, она гуляе троху, бо там ужо на нейкіх кроплях ужо рабіў. Але дзе я рабіў ужо як трэба, ну, тая ж дзве. Так, о, паглядзьце. Па гуку можна зразумець, якая яна цяжкая, ну, і то бок не гнілая. Яна даволі-такі, таксама ўсё у мяне тут абы-як, бо ўжо рабіў на хуткую. А тут така на 13 такая, блин, як яе клічуць, каба, нешта такое заціскальнае. Моя трынашка ўжо пабачыла жыццё, гляньце, ўсё ёй. Але не, тут такая ж круціць. Ну вось, адпусціў, бачыце, да? І бэу! Яшчэ крыху адціснем. І мы адкруцілі цалкам. Вось ён, нейкі длінны. Потым яе трэба ось неяк так, эй,
Толькі б не згубіць. Так, ось, про што я казаў, ось як яно выглядае. І яна, як я лічуць, ось яна такая сціскавая. Ну і все. Готово. Можна вытягивать з таго боку. Ось што мы маем. Ось мае рысачкі. Гэта нешта мне трэба знайсці і неяк так зварыць. Яшчэ павучыцца гэтаму, канешне. Ну і вось я яе заціснуў. Я паклікаў жонку, бо я адзін. Ну тут така ніяк. Тут трэба 2 чалавекі, бо гэтая частка, яна на гофры, яна хістаецца, чапляецца за ўсё. Просто кажу, накірую яе на турбіну. І ўсё. Пару хвілін і мы яе усталявалі, а засталося мне заціснуць, і я гэта зрабіў. Вось такі момант. Тут аднаму вельмі цяжка. Вось. Такі саўгас, але жывы яшчэ. Ну ось еду я на працу, ну і труба у мяне насаўгашаная, але жывая, і што? Галоўнае, ну на вушы тут так не цісне, бо быў гамон такі, што капец. Ось. Ну, некалькі дзён паезджу, так? Усё ж лепш, чым нічога. Ну, оп, ужо по той дарозе ледь 96 уже топил. Ну я там так не разгоняюся. Не тому, что там, мабуть, нехто с асфальтом. Там добрая дорога, добрый асфальт. Можно легко разогнаться, але там, на мой погляд, достаткова вузко. А там у нас лоси и косули могут легко. Там не один раз я их там бачу. Вось, там, ну, я там не разгоняюся, але я призвычаюся, что мне такі тут гамон, і 90 я ўжо і по нормальной дорозе, по трассе не тисну, бо ну, тут така был такі. Ну, я призвычаюся уже по гуку, я не ралета тут нічога, і я такі ўжо, опа, 90. Ось такі справы. По этой дороге моцно не разгонишься, тут все высыпется. И мои позвонки так само. Гэта вось што атрымалася. Гляньце, якая бура. На жаль, не засняў, як мы гэта варылі. Мне бацька дапамагаў, бо там было настолькі незручна. Увогуле яшчэ і кудысьці як-то здымаць, кудысьці гэты мабілу кідаць. Карацей, зварылі, засняць. Ну, гэта яшчэ другі мой опыт у гэтай справе. Ну, неяк так зварыў. Ну, трымаецца, даецца добра. Яна дастаткова такая тоўстая. Думаю, пратрымаецца. Яшчэ яна вялікая, цяжкая і невядома тут як усталяваць. Там, карацей, троху памучыліся, але зрабілі. Моя таксама была прамая ў мяне. Ну, абгарэлы кавалак абрэзаны быў у мяне, ну, як мы яе набылі. Вось, так і ездзіў. А тут, конечно, трэба трэніцца. Ну, каб трэніцца, і вже такі заварот прыварыў. Всю як трэба, фасачкі там падгатаваў прыгожа. Бацька таксама недзе там варыў. Ну, карацей, дзе яму зручней, дзе мне. Ось так і зварылі. Цалкам такую велізарную атрымалась. Зараз буду ставіць. Вось, ну, менавіта і што, і ўсё. Дзякую за прагляд. Спонсорам асаблівы, просто ад усяго сэрца, бо я ўжо шчыра не ведаю, нешта праглядаў мала, але ўсё роўна я ўжо не буду кідаць, асабліва сваіх спонсораў. Муха, дзяцель. Ось, як дапамагчы каналу, гэта вельмі трэба, будзе ўнізе. Яшчэ раз всім дзякуй і всім да пабачэння. Ну якая прыгажосць, гляньце як.
глядится. И все, один навод поставил. Все зварили миллиметр у миллиметр. Давно так не отрымливалось.